Пачатак новага жыцця, з'яўленне на свет дзіцяці, звычайная з'ява і разам з тым унікальны цуд. У Гомельскай гарадской клінічнай бальніцы нумар 2 за 2025 год нарадзілася амаль 1500 дзяцей. Тут у аддзяленні для нованароджаных маладым маці аказваюць любую магчымую падтрымку. Урачы дзяжураць кругласутачна, звярнуцца да іх можна з любым пытаннем. Спецыялісты адзначаюць, будучыя маці сталі больш адказна ставіцца да планавання дзіцяці. Бацькі ўсё часцей выбіраюць прысутнічаць падчас з'яўлення немаўля на свет. Летась у больнице приняли амаль 300 партнерских родов. Сегодняшняя молодежь, будущие мамы и папы, они очень осознанно подходят к материнству, к отцовству. Приходят на роды уже очень подготовленные. Даже нет такого, как было раньше, когда как-то папы этого очень сильно боялись. Теперь они очень вовлечены, очень помогают своим молодым мамочкам. Это очень радует. И сегодня у нас родилось прекрасных 4 девочки. Сегодня в честь, наверное, года женщины, как сказал наш президент, 4 девушки сегодня у нас появились в нашем роддоме. Адна з пазітыўных дэмаграфічных тэндэнцый у 2025 годзе на 1,5% знізіўся паказчык агульнай смяротнасці. Сваю ролю адыграла дыспансерызацыя насельніцтва. Ахоп самай пажылой катэгорыі больш за 90%. Ахова здароўя становіцца ўсё больш даступнай і тэхналагічнай. Установы будуюць лячэбныя карпусы, набываюць новае абсталяванне. Пашырылася і сетка перасоўных фельчарска-акушэрскіх пунктаў. Толькі летась плюс 13. Таксама адкрыты 3 новыя кабінеты МРТ. У сярэдзіне года практычна ўсе падобныя даследаванні будуць праводзіць у кругласутачным рэжыме. Гомельская гарадская клінічная бальніца нумар 4 аказвае медыцынскую дапамогу як жыхарам Касцюкоўкі, так і іншых раёнаў Гомеля. А па хірургічным і тэрапеўтычным профілі сюды паступаюць пацыенты з усёй вобласці. Вясной гэтага года тут з'явіцца новы камп'ютарны тамограф. Дарэчы, ужо 25 у рэгіёне. На пасаджэнні аблвыканкама кіраўнік рэгіёна Іван Крупко адзначыў, здароўе пачынаецца не ў клініках. У вобласці ў мінулым годзе актыўна будаваліся і ўводзіліся новыя аб'екты спартыўнай інфраструктуры. Абнаўляліся дваровыя пляцоўкі, безумоўна гэтую практыку прадоўжаць.